Даволі часта ў літаратуры, як папулярнай, так і навуковай, можна сустрэць аповед пра саюз вялікага князя літоўскага Ягайлы з Беклярбекам Мамаем, уладаром Белай Арды, гэта частка Залатой Арды, напярэдадні Кулікоўскай бітвы. Але інфармацыя крыніц пра гэты саюз настолькі адрывачная, няпэўная, неадназначная, што сярод даследчыкаў узніклі дыскусіі як пра характар гэтага саюзу, так і пра сам факт ягонага існавання, быў ён ці не. Найбольш падрабязна пра яго напісана ў творы маскоўскім публіцыстычным «Аповесць пра Мамаева пабоішча», створаным у 15 ці ў 16 стагоддзях. Больш раннія летапісныя звесткі, летапіснае апісанне атрымала назву «Аповесць пра Кулікоўскую бітву», яна змешчаная ў некалькіх летапісах. У ёй паведамляецца, канкрэтна гаворыцца: таксама сабраўся з Мамаем аднадумна і аднадушна і літоўскі князь Ягайла Альгердавіч з усімі сіламі літоўскімі і польскімі. Згадка тут польскіх войскаў паказвае на тое, што гэта пазнейшы запіс таго часу, калі Ягайла ўжо быў польскім каралём. Сюжэт аповеду ў тым, што Ягайла ў 1380 годзе ішоў на падмогу Мамая, але спазніўся на Кулікоўскую бітву. Па невядомых прычынах. Пра гэта шмат пісалі, у тым ліку ёсць і беларуская версія беларускага аўтара, што, маўляў, беларускія ваяры не хацелі ваяваць супраць аднаверцаў маскавітаў. Акрамя публіцыстычных маскоўскіх твораў, інфармацыя пра намер злучэння Ягайлы з Мамаем змешчана ў цверскім рагожскім летапісе, створаным у 15 стагоддзі. Незалежна ад Масквы, цверскі летапісец запісаў пра тое, што князь Дмітрий Іванович атрымаў данясенне. «Поведаша ему, Мамая за доном собравшася, в поле стояща, и ждуща к себе Ягайла на помощь, рати литовские». Эту звестку про намер злучэння Ягайлы з Мамаем повторили некаторыя беларуска-літоўскія летапісы, але пра сам паход Ягайлы яны нічога не паведамляюць. Зусім нічога. Калі сапраўды меў месца удзел Ягайлы ў антымаскоўскім татарскім паходзе Мамая, то гэта падкрэслівала, павялічвала значэнне перамогі маскоўскага войска і ваенны талент князя Дмітрия Івановича. Ён нібыта дзейнічаў на апераджэнне. Спачатку выступіў супраць Мамая ў вярхоўі Дона і разграміў таго 8 верасня 1380 года у бітве на Кулікоўскім полі, каб не даць злучыцца з Ягайлам. Ягайла ж, спалохаўшыся маскоўскай сілы, пайшоў васваясі. Такая прыгожая легенда. Акрамя таго, інфармацыя пра гэтую бітву, дарэчы, вельмі блытаная інфармацыя, маецца ў пазнейшых нямецкіх хроніках. Блытаная, бо называецца ў хроніках гэта бітва Сеняводскай, которая насамрэч адбылася на 18 гадоў раней, у 1362 годзе. Няпэўнасць і адрывачнасць інфармацыі крыніцаў выклікалі ў даследчыкаў сумненні як наконт саюзу Ягайлы з Мамаем, так і намеру Ягайлы ўдзельнічаць у Кулікоўскай бітве. Паводле крытэрыю палітычнай выгады ёсць аргументы як за саюз, так і супраць. Ягайла мог быць саюзнікам Мамая, бо рыхтаваўся да расправы з Кейтутам і меў патрэбу ў спакоі на ўсходняй мяжы. З другога боку, Ягайле не патрэбна было залішняе ўзмацненне Мамая, бо саюз з ім, як і з усімі татарамі, быў справай няпэўнай. Сёння ён саюзнік, а заўтра прыйшоў з набегам. Найлепшым рашэннем для Ягайлы было не ўмешвацца, пачакаць, пакуль маскавіты і татары паб'юцца паміж сабой і аслабяць адзін аднаго. Вялікаму княству літоўскаму і князю Ягайле не было патрэбы, не было рэзону мець пры ўсходняй мяжы моцную сілу. Яму было выгодна мець там две варожыя між сабой сілы. Адсюль аптымальным было не ўмешвацца, і гэтае рашэнне аказалася найлепшым. Пазней, пасля паразы, Мамай здолеў сабраць войска, але быў разбіты Тахтамышам, ханам Сіняй, гэта значыць усходняй Арды, сапраўдным чынгізідам. Мамай уцякаў і быў забіты.
А праз 2 гады пасля Кулікоўскай бітвы Тахтамыш зруйнаваў сталіцу пераможцы Дмітрия Івановича, які прадбачліва Маскву пакінуў на гэты час, а потым выплаціў хану залеглую даніну. Ягайла ж атрымаў пэўны час спакою на ўсходняй мяжы і заняўся інтрыгай супраць Кейстута.